Хвала Христу! Вітаю вас, паважаныя вернікі, паважаныя гледачы і людзі добрай волі, якім цікавая наша размовы і хто таксама актыўна жадае ўдзельнічаць у іх. Сягоння Касцёл перажывае цудоўную урачыстасць спаслання Духа Святога. І тыя пытанні, якія даслалі, яны дапамогуць нам раскрыць сэнс і глыбіню гэтага свята. Перажываем вялікую урачыстасць спаслання Духа Святога. Наколькі важна разуменне гэтага свята і яго рэчаіснасці? Дзякуй, пытанне дасылае Крысціна з Маладзечна. Паважаная, урачыстасць вельмі важная, таму што Езус Хрыстус не аднаразова ў часе свайго навучання на зямлі, калі з апостоламі Езус абвяшчаў добрую навіну, ён узгадваў, што пасля свайго з мёртвых паўстання і ўзыходжання на неба ён не пакіне нас адных. Ён спашле нам Духа Суцяшальніка, Духа, які напоўніць нас сваёю моцаю і асветліць розум, каб мы маглі разумець тую добрую навіну, якую абвяшчаў Езус Хрыстус. Ён напоўніць нас упэўненасцю, ён нас з'яднае. Паважаныя, і так адбылося. І паглядзіце, наколькі вучні сталі больш смелыя і зразумелі, галоўнае, тыя словы, якія казаў Хрыстус, тыя прыпавесці, якіх навучаў Хрыстус, каб ісці і дзяліцца, каб ісці і распавядаць і быць сведкамі Хрыста ўваскрослага, Хрыста трыумфуючага. Дзякуючы Духу Святому, сягоння і мы разумеем свае грахі. Дзякуючы Духу Святому мы можам звярнуцца да Бога, просячы аб прабачэнні, звярнуцца да Бога, праслаўляючы Яго, дзякуючы Яму за благаславенствы, якія Ён на нас кожны дзень, кожную хвіліну, нягледзячы на стан нашай душы, нам спасылае. Раскажыце нам пра назву Пяцідзясятніца. Ці гэта проста лічбавае супадзенне, ці яна скрывае якісьці сэнс? Пытанне даслаў Александр, каталік. Што такое дзень Пяцідзясятніцы? Гэты дзень цудоўны, які быў узяты з габрэйскага календара. Яўрэі ў гэты дзень, у 50-й дзень пасля Пасхі, яны святкавалі свята ураджаю, свята збораў. Але таксама самае важнае, гэта быў дзень аднаўлення абяцанняў, якія заключыў Бог з народам ізраільскім, і якія, калі народ ізраільскі адвярнуўся ад Бога, былі зноў адноўленыя пры карале Асе. Для нас, хрысціян, для вернікаў, каталікоў, для праваслаўных, для ўсіх хрысціян, гэта дзень, калі мы аднаўляем свае абяцанні перад Богам, калі мы аднаўляем гэты новы запавет, калі мы прымаем яго і наноў жадаем таксама ісці і жыць гэтым запаветам, які прынялі. Што Бог адкрывае для нас у гэты дзень? Пытанне даслаў Кірыл з Рагачова. Паважаныя, само дзеянне спаслання Духа Святога, сам факт, вельмі яскрава апісаны ў дзеях святых апосталаў. Евангеліст Лука, ён дакладна апісвае гэты момант. І чытаючы гэты ўрывак, варта заўважыць, што Дух Святы сыходзіць на апосталаў, якія былі разам, якія маліліся, не як-то калектыўна, а паасобна, на кожнага асобна. І гэта цудоўнае сведчанне, што Дух Святы, таксама мы прымаем Духа Святога кожны асобна, каб і напаўняемся гэтым дарам, гэтай ласкай, каб сведчыць, каб быць менавіта гэтым вучнем, апосталам у нашых часах. І вельмі важнае гэтае сведчанне, каб мы умелі несці яго ў сваё асяроддзе. Бог супрацоўнічае з намі. Бог ведае нас паасобна. Ён ведае кожнага з нас па імені. І таму Дух Святы прыходзіць да кожнага паасобна. І гэта не калектыўная справа, але мая справа, мае адносіны з Богам.
І таксама памятаць павінны, што ў гэты дзень нараджаецца касцёл. Ад гэтага моманту вучні выходзяць і пачынаюць абвяшчаць добрую навіну. Таму гэты дзень можна лічыць таксама днём нараджэння касцёла. А ці можна ясна акрэсліць, што адбылося з апосталамі, што яны атрымалі праз дзеянне Святога Духа? Мікалай з Гомеля. Паважаныя, дзеянне Дух заўсёды дзейнічае ў нас і пакідае ў нас канкрэтную ласку. Ён адбываецца канкрэтнае дзеянне. І ў апосталах гэта бачна. Гэта было першае жніво Духа Святога. Калі гэтую ласку мы можам адчуваць, за ёй нават мы можам яе праслядзіць, як яна дзейнічае. У апосталаў знік страх, боязь. Яны пайшлі, яны ўжо не закрываліся ад яўрэяў, як напісана ў Святым Пісанні, што вучні збіраліся на малітву разам і баяліся, каб іх не засталі. А тут прападае усялякая боязь. Яны выходзяць і абвяшчаюць, яны ідуць і катэхізуюць, яны ідуць і навучаюць, хрысцяць, яны выконваюць сваю місію, той, да якой падрыхтоўваў іх Хрыстус. І праз дзеянне Духа Святога яны набіраюцца моцай. Яны разумеюць сэнс і вартасць гэтага навучання, якое яны нясуць людзям. Там, паважаныя, таксама ў нашай штодзённасці мы павінны быць адкрытыя на Духа Святога. Мы павінны супрацоўнічаць з ім, каб не баяцца сведчыць аб тым, што я каталік, каб не баяцца сведчыць аб тым, што я веру ў Хрыста, што Хрыстус дае мне жыццё, і ён напаўняе маё жыццё сэнсам. Ці існуюць звычаі, якія звязаныя з хатнім бытам? Цікавіцца Мікалай з Воршы. Паважаныя, гэтае свята лічыцца тыпова такім вясеннім, нягледзячы на тое, што вельмі часта яно прыпадае на канец вясны, на пачатак лета, але гэтая радасць, гэты настрой, ён перадаецца вельмі так актыўна. Шмат традыцый звязаныя з хатнім бытам, і мы бачым, наколькі актыўна людзі ўпрыгожваюць свае дамы, падворкі, упрыгожваюцца касцёлы, упрыгожваюцца капліцы зялёнымі ветачкамі, бярозавымі, альбо нават ставяцца маладыя бярозкі, якія даюць гэты сэнс жыцця, сэнс касцёла, які абуджаецца, які малады і гатовы несці плён. Таксама шмат народных такіх павер'яў было звязана з гэтым днём, і калі людзі сачылі за гэтымі павер'ямі, і яны, можна сказаць, свой быт вакол іх так будавалі. Казалі, што да урачыстасці Святога Духа не здымай кажуха, альбо таксама пра тое, што на Святы Дух у воду бух. Значыць, тое, што ад спаслання Духа Святага людзі ўжо пачыналі купацца. Таксама гэта ўрачыстасць кажа, што калі на спаслання Духа Святога будзе добрае надвор'е, спрыяльнае надвор'е, то таксама будзе усё ў дастатку будзе і на Божае нараджэнне. Паглядзіце, наколькі людзі умелі спалучаць прыроду, навакольнае асяроддзе з тымі ўрачыстасцямі і святамі, якія мелі важнае месца ў духоўным жыцці. Такім чынам, штодзённы быт, ён пераплятаўся, і таму нам вельмі варта памятаць аб гэтым і таксама захоўваць гэтыя цудоўныя традыцыі. Дзякую вам вялікі, паважаныя, за тыя пытанні, якія дасылаеце на наш адрас мітрапалітальнай курыі ў горадзе Мінску альбо на мой электронны адрас. Дзякуй вялікі, няхай Дух Святы асвятляе нашыя ўчынкі, нашыя сэрцы. Пахвалёны Езус Христос.